літаральна праз некалькі хвілін пачнецца самая яскравая падзея ў культурным жыцці рэгіёна. На стадыёне цэнтральны стартуе міжнародны фестываль харэаграфічнага мастацтва «Сожскі карагод». Гледачы збіраюцца, журналісты накіравалі ўсе свае аб'ектывы, фота і відэакамер на галоўную сцэну. Пара і нам да іх далучыцца. Святочную праграму цырымоніі адкрыцця танцавальнага форуму вырашылі прысвяціць тэме часу і раскрыць, як ён уплывае на развіццё харэаграфіі. Дэвіз праграмы «Час выбірае нас». І на працягу ўсяго вечара на галоўнай сцэне гадзіннікі – вогненныя, пясочныя, механічныя і нават жывыя. Аднак вернемся ў самы пачатак. Першымі выступаюць выхаванцы Гомельскай дзіцячай харэаграфічнай школы. Затым візітная картка сожскага карагода, масавыя выступленні. У адным рытме рухаюцца 600 чалавек, да якіх паступова далучаюцца танцавальныя калектывы. Канцэртная праграма напоўнена разнастайнымі спецэфектамі. Адно з самых уражальных – вогненае шоу, якое поўнасцю захапіла ўвагу гледачоў. А іх было не менш як 7 тысяч. Вядома, у кожнага свае перавагі ў харэаграфіі. У адной праграме прадставілі амаль усе галоўныя танцавальныя накірункі – эстрадныя, народныя, спартыўныя, бальныя, усходнія, класічныя і нацыянальныя. Надышла чарга пазнаёміцца з удзельнікамі сожскага карагода. На стадыён выйшлі танцавальныя калектывы з 10 краін свету. У іх ліку і канкурсанты турніру па спартыўных бальных танцах «Залатая рысь». Гледачы віталі аплодысментамі гасцей з Расіі, Украіны, Польшы, Сербіі, Кітая, Грэцыі, Малдовы, Ізраіля і Азербайджана. Гучнымі авацыямі сустракалі суайчыннікаў, танцораў з розных рэгіёнаў Беларусі. Як гасцінныя гаспадары, арганізатары паднеслі замежным дэлегацыям пачастункі, традыцыйныя беларускія дранікі. А потым надышоў час афіцыйнага старту маштабнага танцавальнага форуму. 9-й міжнародны фестываль харэаграфічнага іскусства «Сожскі карагод» аб'яўляецца адкрытым. І ўзняўся сцяг фестывалю над сцэнай, і пачалося новае дзейства. На сцэну з творчымі нумарамі пачалі выходзіць канкурсанты сожскага карагода, а таксама нацыянальныя харэаграфічныя і вакальныя калектывы з Беларусі, Расіі і Украіны. За 21 год, што ў Гомелі кружыць сожскі карагод, ён стаў сапраўдным брэндам не толькі абласнога цэнтра, але і ўсяго рэгіёна. За гэты час у ім прынялі ўдзел сотні танцавальных калектываў з больш як 20 краін бліжняга і далёкага замежжа. Хто сёлета стане ўладальнікам гран-пры фестывалю, стане вядома 16 верасня. У Доме культуры чыгуначнікаў адбудзецца закрыццё форуму і гала-канцэрт сожскага карагода 2018. Евгенія Кухаронак, Васіль Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».